Кадры вырашаюць усю. Упэўненыя ў філіяле Белдзярстраху па Брэскай вобласці і робяць стаўку на кваліфікаваных работнікаў у галіне страхавога бізнесу. 9 гадоў таму было прынята рашэнне праводзіць конкурс прафесійнага майстэрства на званне «Лепшы по профессии». Сегодня на Брестщине работает чуть более 450 страховых агентов. На рынке в целом, с присутствием других компаний, это примерно 600 человек. То есть львиная доля работников страховых агентов работает в Белгострахе. В любом случае общение и передача опыта, она будет способствовать повышению качества в работе. Для удзелу у 4-м абласным конкурсе прафесійнага майстэрства у брэскі філіял прыехалі лепшыя страхавыя агенты Белдзярстраху з усіх раёнаў вобласці. Рашэнне накіраваць менавіта іх вынік папярэдняга этапу конкурсу, які на працягу года праходзіў ва ўсіх прадстаўніцтвах. Складаную задачу прыйшлося вырашаць членам журы, выбраць лепшага з лепшых. Паміж уладальнікамі першых месцаў розніца ў балах была мінімальнай. Перамогу ў конкурсе і ў адной з намінацый узяла Наталья Паўлючык з кобрынскага прадстаўніцтва. У конкурсе яна ўдзельнічае ўжо 4-й раз. Стаж працы Наталі Паўлючык амаль 20 гадоў, таму добра ведае, якімі якасцямі павінен валодаць прадстаўнік яе прафесіі. Вообще мой девиз – относись к людям так, как ты хочешь, чтобы относились к тебе. Поэтому я всегда стараюсь быть добрым по отношению к другим, ну и жду этого от страхователя. Меркаванне коллеги падтрымлівае и Яўген Костючык. Это ответственность. Сама по себе работа сложная, но дается она нам всем по-разному. Лично мне она нравится. Конкурс «Лепшы по профессии» – это инициатива представников брэскага филиала. Самым основным результатом в этой работе я вижу постоянно из года в год увеличивается число наших страхователей. И если несколько лет назад, 8 лет назад мы проводили при одних условиях, сегодня количество договоров у нас увеличилось практически в 2 раза. Это и есть результат таких конкурсов, результат повышения квалификации наших страховых агентов. Падобнага спаборніцтва страхавых агентаў у Беларусі няма, а пацверджанне іх высокага прафесіяналізму факты і лічбы. Філіял Белдзярстраху па Брэскай вобласці займае першае месца ў рэспубліцы па колькасці дагавораў, якія заключаюцца з насельніцтвам. Па аб'ёмах работ філіял па Брэскай вобласці таксама у лідарах.